Абшары міфічнага ўладара лесу лесуна абмяжоўваюцца плошчай ад узлеску да ўзлеску, з нізінамі і пагоркамі, за выключэннем вадаёмаў, дзе пануе вадзяннік. У кожнага лесуна свой участак, які ён пільнуе і даглядае. Бывае, што паміж лесунамі з-за тэрыторыі адбываюцца спрэчкі і нават бойкі. Жытло лесуна размяшчаецца ў сярэдзіне пушчы, абкружана непраходным гушчаром, ламаччам, балотамі. Разам з ім жывуць яго жонкі і дзеці. Сам ён дома не сядзіць, вандруе па лесе ў кампаніі звяроў і птушак. Ці, нагадзіўшыся, адпачывае ў дупле, бураломе, на вяршынях дрэў, гойдаецца на галінах. Некаторыя лесуны з надыходам маразоў хаваюцца ў пекле, а вясной зноў з'яўляюцца на паверхні. Тыя ж, што не баяцца холаду, застаюцца зімаваць у лесе. У народных апавяданнях пра лесуна расказваецца, быццам яго рост залежыць ад таго, што яго акружае. У дуброве ён роўны з самымі высокімі дубамі, а то і вышэй за іх на цэлую галаву. На паляне роўны з травою. Аддаляючыся ад чалавека, ён расце і робіцца веліканам. Знешне мае выгляд старога дзядка з бледным, як воск падоўжаным тварам, нерухомымі свінцова-шэрамі, рознымі па памеры вачыма, якія ніколі не заплюшчваюцца. Або кажуць, вочы яго гараць, як у савы. У руках ён носіць разам з пугаю ці дубінаю сваю доўгую сівую бараду. Адна нага яго пятою наперад, на руках і нагах закручаныя кіпцюры. Часам яго малююць мужчынам з доўгімі кучаравымі валасамі, накшталт вяршыні хвоі і вялізным тулавам, апранутым у воўчыя ці мядзвеж'і шкуры, поўсцю на выварат. З рукамі і нагамі моцнымі і тоўстымі, як ствалы дубоў. Адны гавораць, што ён лысы, другія, што мае, як і русалка, зялёныя валасы. Разнастайныя абліччы лесуна тлумачацца яго здольнасцямі ператварацца ў розных істот. Гэты пераварацень можа паўстаць то дзядулем, то краснаю дзявіцаю, зверам, птушкаю, змеем. Зрэдку можна бачыць, як ён, апрануты ў белае адзенне, спакойна пляце лапці пры месячным святле. Жонкі лесуна душы дзяўчат, якія па нейкіх прычынах праклялі бацькі. Бывае, што жонкай лесуна становіцца жанчына, якая заблудзіла ў лесе. Захапіўшы яе, ён трымае палонніцу ў сваіх сховішчах, не паказваючы іншым лесунам. Жонкі ляснога ўладара маюць выгляд звычайных жанчын, толькі ходзяць з распушчанымі валасамі, у якіх уплецены галінкі. На вяселлі ці кумаванні ў лесуна вельмі любяць гуляць розныя нячысцікі. І там, дзе праімчыць вясельны поезд, застаецца паласа паваленага лесу. Ад лесуна і яго жонкі нараджаецца ненажэрная, малападобная да іх істота, якую бацькі стараюцца памяняць на неахрышчанага дзяцёнка і потым ператварыць яго ў лесуна. Прычым лесуны крадуць пераважна хлопчыкаў, а лесуніхі дзяўчынак. Дзіця жыве ў прыёмных бацькоў гадоў да 11, а потым сыходзіць і нябачна для выхавацеляў аплочвае ім ці грашыма, ці рэчамі. Каб вярнуць украдзеных дзяцей, трэба прынесці ў ахвяру нячысцікам хлеб-соль, гаршок з кашаю, сала, бліны, пірагі, яйкі, паклаўшы іх на перакрыжванне лясных дарог. У выніку лясун вяртае іх на тое месца, дзе ўзяў. Калі што знойдзе ў лесе ў люльках падвешаных да галін голых дзяцей лесуна і накрые іх, нячысты надзяляе такога чалавека багаццем і чарадзейнымі ведамі, робіць знахарам. Людзі могуць наладзіць добрыя стасункі з лесуном, калі ім неабходна дапамога ў выкананні пільнай патрэбы. Тады ў купалаўскую ноч чалавек, стаўшы на асінавы пень, кліча лесуна. А кажыце не ваўком зверам, не воранам птушкаю, не дрэвам іглістым, а такім, як я сам. Нячысцік адразу паўстане ў чалавечай постаці, згаджаючыся на здзелку. І тады гоніць чалавеку дзічыну,
паказвае дарогу да лясных борцяў, ягадных і грыбных мясцін, раскрывае месцазнаходжанне скарбаў. За свае паслугі лясун патрабуе ад чалавека яго душу пасля смерці. Але часцей лясны ўладар не спрыяе чалавеку, а наадварот робіць яму шкоду і нават чыніць пагібель. Маючы незвычайную сілу, лясун, разгуляўшы ў час буры, з коранем вырывае магутныя дубы, ламае на кавалкі векавыя сосны, валіць дрэвы. У час абыходу лясных абшараў ён пужае тых, хто на гэты момант трапіў у лес. Сцябае пугаю ці пляскае ў далоні, свішча, рагоча, іржэ, як конь, плача, як дзіця, мычыць каровай, брэша сабакам, мяўкае катом або крычыць галасамі ўсіх жыхароў лесу. Каб збіць з панталыку падарожніка і давесці яго да роспачы, лясун мяняе месцамі дрэвы, кусты, палянкі, або па яго жаданні ўзнікне возера ці прападзе дарога. Лясун збівае з накірунку і кружыць чалавека па лесе некалькі гадзін, задурманьваючы і зацягваючы яго ў самы гушчар ці ва ўладанне балотніка. Заганяе ў багну і свойскую жывёлу. Злоўленага чалавека заказытвае да смерці, альбо прытвараецца яго добрым знаёмым, просіць падвесці, а даехаўшы да раўчука, перакульвае сані і знікае. Вопытны падарожнік не паддаецца на хітрыкі лесуна, бо добра ведае, каб нячыстая сіла не закранула яго, перад тым, як ісці праз лес, трэба прачытаць малітву.